Вітанкі! Гэта Яна Хімічава. Сёння будзе мой топ-6 простых, эфектыўных хімічных рэчываў чысціні. Але спачатку караценька ўводзіны. Эфектыўнасць любога сродка для мыцця – гэта не проста нейкая яго самаякасць. Яна залежыць ад таго, наколькі супадаюць хімічныя якасці актыўных складнікаў сродка для мыцця з хімічнай прыродай самого бруда, што мы желаем выдаліць. Каб не залежыць ад маркетолагаў, мець разуменне, на што сродак увогуле здольны, і не купляць аднолькавы сродак, расфасаваны ў розную тару, важна навучыцца чытаць цэтлік сродка для мыцця. Падзялюся тым, што ведаю сама, коротка раскажу аб тым, як гэта працуе. Паехалі! На 6-м месцы канцэнтраваны шчолак – натрыя-гідраксід. Гэта рэчыва дакладна дапаможа вам з каналізацыйнай трубой, забітай валасамі, рэштамі ежы і гэтак далей. Разглядзім прыклад з валасамі. Валасы складаюцца з бялку, які змяшчае так званыя амінныя сувязі. Гэтыя амінныя сувязі могуць разрывацца ў асноўных умовах. І асноўнасць тут тэрмін строга хімічны. Гэта значыць, што ў водным рошчыне ёсць шмат негатыўна заражаных іонаў – OH. Акурат асноўныя ўмовы і стварае аснова гідраксід натрыю – натрый OH-. Канцэнтраваны рошчын гідраксіду натрыя такім чынам прымушае бялковыя малекулы ў складзе валасоў разрывацца на кавалкі. І адбываецца такім чынам хімічная рэакцыя паміж гідраксідам натрыя і бялкамі валасоў. Як вынік, прадукт гэтай рэакцыі водарастварымы, а значыць, забітая труба лёгка прачысціцца вадой. Толькі калі ласка, не пужайцеся, што любы сродак з гідраксідам натрыю будзе раствараць вашыя валасы. Залатое правіла хіміі. Доза вырашае ўсё. Гідраксід натрыю дадаецца нават у ежу, і гэта абсалютна бяспечна. Месца 5. Натрыябікарбанат або харчовая сода, натрый HCO3. Таксама не ў першых чаргах майго спісу, хаця яго вельмі часта ўзгадваюць у самародных сродках для мыцця. Працуе ён не мудрагеліста. Не так уражва, як бясследнае знікненне валасоў у папярэднім прыкладзе. Але харчовая сода – гэта часцей за ўсё проста мелкадрабнёны абразіў, які не шкодзіць паверхню, але добра чысціць яе. Дзякуючы дробным часцінкам, сода дапамагае механічна саскрэбсці бруд. Незручна, вядома, але ж часта без гэтага паскрэбсці іншага рэчыва сродка для мыцця не мае магчымасці як бы растварыць бруд, дайсці да яго. Вось вам прыклад. Затлусцелая са згарэлымі рэштамі ежы духоўка. Яе недастаткова будзе памыць проста мылам, таму добра пачысціць яе сумессю соды і мыла. Сода будзе разрыхляць тлушч, павялічваючы плошчу кантакта мыла і бруда, і такім чынам дазволіць тлушч раствараць лепей гэтаму мылу. Зараз месца 4. Воцатная кіслата. Воцат – гэта і ёсць разбаўленая воцатная кіслата. Яго галоўны актыўны складнік, так бы мовіць. Вось так выглядае яе формула. Тут есть так званая група COOH. Атам вадарода лёгка атрываецца, таму гэта кіслата. Яна супрацьлегласць асновы. Не забылі, што гэта? Кіслата – рэчыва, у якое адрываецца H+, і плавае ў вадзе шмат яго. А аснова – гэта рэчыва, у якога OH- іон адрываецца, і таксама шмат яго плавае ў вадзе. Чаму гэта важна ведаць? Таму што хімічныя працэсы апісваюцца як рэакцыі класаў рэчываў адно з адным. Калі кажуць, што асновы рэагуюць з кіслотамі, пэўнай рэакцыі, гэта значыць, што ўсе асновы і ўсе кіслоты рэагуюць. Гэта дае магчымасць прадказаць, што як прарэагуе, проста ведаючы, што за клас рэчываў перад вамі. Ну дык вось, вернемся да воцатнай кіслаты. Яе ў воцаце звычайна ўсяго 5-8%. Астатняе гэта вада. І агулам гэта ўсё яшчэ водны рошчын кіслаты. Той факт, што гэта кіслата, дазваляе ёй рэагаваць з салямі, калі ў выніку рэакцыі ствараецца газ. Воцатная кіслата, як і любая іншая кіслата, будзе рэагаваць з карбанатамі накіпу, адкладаў на сантэхніцы, менавіта па гэтай прычыне, па гэтай рэакцыі. Пералейце воцат у бутэльку спрэй, папшыкайце на сталёвую металёвую паверхню сантэхнікі ў вашай ванне, або залейце воцат у імбрык, і вы пабачыце, што адкладанне растварацца, і іх застанецца толькі змыць вадой або працерці мокрай анучай.
Гэта просты і бяспечны спосаб прыборкі без аніякіх адмысловых сродкаў з крамы бытавой хіміі. А яшчэ воду-цэдная кіслата выкарыстоўваецца ў сродках для знішчэння пустазелля або мурашоў. Але гэта ўжо не па тэме, прабачце. Месца 3. Ізапрапілавы або этілавы спірт. Вось яго малекула. Характэрна для ўсёй хімічнай катэгорыі спіртоў наяўнасць так званай гідраксільнай групы OH. Але гэта не аснова, бо гэта не групоўка, якая лёгка адрываецца ад рэшты малекулы. Яна не стварае OH іоны. Спірты карысна для растварэння перманентных маркераў. Растварэнне гэта працэс, калі малекулы аднаго рэчыва раўнаважна размяркоўваюцца ў іншым рэчыве. Груба кажучы, рэакцыі хімічнай няма, не утвараецца нейкі прадукт, які раствараецца ў вадзе і так змываецца, не. Проста адбываецца разбаўленне. Зноў, чаму гэта важна? Таму што, каб растварыць маркер, трэба толькі спірт і маркер, не трэба вады. Маркер у вадзе не раствараецца. Таму купляць спірт для выдалення маркера трэба як мага вышэйшай канцэнтрацыі. Для ізапрапілавага спірта гэта 70%. Водка з яе 40%, як вы разумееце, будзе не вельмі эфектыўнай. Яшчэ цікавы факт. Для разумення, чаму маркер раствараецца ў спірце, але не ў вадзе. Тут уся фішка ў так званай палярнасці. Не буду напружваць вас паглыбляцца з тлумачэннямі, проста скажу, што палярнасць – гэта такое размеркаванне зарада ў малекуле. Проста запомніце, гэта і тое, што ёсць прынцып, падобнае раствараецца падобным з пункту гледжання палярнасці. Палярнасць малекул фарбы маркера і спірта, яны падобны, і такім чынам яны раствараюцца адно ў адным. А вось ад палярнасці вады палярнасць малекул пігмента маркера дужа адрозніваецца. Дайце знаць, калі хочаце болей тэорыі і разборку тэрмінаў такога кшталту. Месца 2. Паверхнасна-актыўнае рэчыва, або скарочана сурфактанты. Няма сэнсу вылучаць тут адну нейкую малекулу, клас велічэзны, але працуюць яны падобным чынам. Вось гэты прыклад малекулы, і яна здольна растварыць алей у вадзе. Галава малекулы палярная, а значыць яна гідрафільная. Яна прыцягваецца да вады. Гідра – вада, філія – любіць. Гідрафільная значыць та, якая любіць ваду. А хвост малекулы, ён не палярны, а значыць гідрафобны. Ён баіцца вады. І прыцягваецца ён да тлушчу, які таксама гідрафобны. Калі малекулы пава з мыйнага сродка сустракаюцца з молекуламі гідрафобнага тлушча на адзежы, хвасты цягнуцца да гэтага бруду тлушча, але галоўкі ўсё яшчэ застаюцца ў вадзе. Сілы прыцягнення паміж галоўнымі групамі і вадой настолькі моцныя, што бруд адрываецца ад паверхні адзежы і тлушч апынаецца цалкам у асяроддзі молекул пава ў выглядзе такіх маленечкіх небачных воку шарыкаў, так званых міцэл. Так тлушч разбіваецца на дробныя кавалачкі, якія змываюцца вадой. Такім самым чынам працуюць і мыла, і шампуні, і гелі для душа, для мыцця твару і гэтак далей. А цяпер пераможца. Перкарбанат натрыя. Гэта той самы цуд, пра які я казала ў самым пачатку. Перкарбанат натрыя – гэта такі універсальны герой хатняй прыборкі. Ён мусіць быць у кожнага доме. Ён выдаляе амаль усе каляровыя плямы, ён робіць шэравата-белае белым, каляровае больш яскравым. Яшчэ ён дэзінфікуе і абсалютна не таксічны ў адрозненне ад хлоркі. Я закідваю пару лыжак яго на ноч ва ўнітаз, у ванну, каб без усялякай механічнай чысткі на раніцу яны былі чыстымі. Імі ачышаюць амаль усе швы паміж кафелямі, адзежы выдаляюць плямы ад кавы, віна, таматнай пасты, што заўгодна каляровае. Усё, што трэба зрабіць, гэта заліць парашок перкарбаната натрыя вадой тэмпературы вышэй за 40 градусаў. І чым вышэй тэмпература, тым хутчэй будзе рэагаваць перкарбанат натрыя з вашым брудам. Што ж такое адбываецца? Перкарбанат натрыя гэта па сваёй хімічнай формуле спалучэнне соды і перакісу вадарода. І таму раствораны ў вадзе перкарбанат натрыю дае розчин пераксіду вадарода і соды. Ён сам па сабе перакіс вадарода, добракісляльнік, але ў выніку тэмпературнай дэградацыі ён распадаецца на ваду і кісларод. А кісларод вельмі моцны. Акісляльнік значыць, што ён адбірае электроны вашых малекул бруду. І тым ліку у афарбаванага бруду. Таму што афарбаваны бруд
Ён афарбаваны дзякуючы таму, што мае ў сваёй малекулы так званыя ненасычаныя сувязі, двайныя сувязі. І гэтыя сувязі толькі чакаюць як бы акісліцца дзякуючы кіслароду і як зрабіцца бескаляровымі. То бок перкарбанат натрыя па існасці абескаляроўвае бруд, але не чапае тканіну або іншы матэрыял, што вы чысціце. Гэта проста магія. На гэтай пазітыўнай ноце я сканчаю. Абавязкова паспрабуйце гэтае рэчыва, яны вызваляць вам час неймаверна на нешта больш карыснае, чым прыборка. Подписывайтеся на мой канал, цісніце падабайкі і пішыце ў каментарах пытанні, пажаданні і гэтак далей. Да сустрэчы!